Эй, Бамблби, расскажи нам, кто ты такая? Я інтэлектуальны памочнік, створаны, каб дапамагаць вам з разнастайнымі пытаннямі і інфармацыяй. Калі ў вас ёсць якія-небудзь пытанні ці патрэба ў дапамозе, калі ласка, дайце мне ведаць. А ці можаш ты перадаць прывітанне камандзе, якая цябе распрацоўвае? Я, на жаль, не магу перадаваць прывітанні непасрэдна камандзе, але я ўпэўнены, што яны будуць рады даведацца, што вы хочаце выказаць ім сваю ўдзячнасць. Калі ёсць яшчэ што-небудзь, з чым я магу вам дапамагчы, калі ласка, дайце мне ведаць. Пажадай нам усім добрых выходных, калі ласка. Жадаю вам і ўсім добрага адпачынку і прыемных выхадных. Калі ў вас ёсць яшчэ пытанні ці патрэбы, звяртайцеся. Дякую.